Кажучы пра савецкія рэпрэсіі, мы звычайна згадваем адно прозвішча Сталін і адну дату 1937. Нехта прыгадае курапаты ці ноч расстраляных паэтаў, але ці ўсё на гэтым? На жаль, не. Бо тая рэальнасць нашмат глыбейшая і нашмат страшнейшая. Вітаю, сябры! З вами Юрась. Разам з праваабарончым цэнтрам «Вясна» мы разбіраемся, у якім прававым полі жылі беларусы і беларускія ў розныя часы. Сёння пагаворым пра савецкія рэпрэсіі 1930-х. Як это выглядала? Наколькі шырокія колы нашых суайчыннікаў тыя рэпрэсіі закранулі? Наогул, які ува ўсім гэтым быў сэнс? Будзем удзячныя за падпіску і камент, калі для вас гэта бяспечна. Пачнем з таго, што можна сустрэць агульную лічбу рэпрэсаваных беларусаў з 1917 па 1953 год. 1 400 000 чалавек. Але дакладныя лічбы не ведае ніхто, таму часам пішуць то пра 230 000, то пра 1 600 000. Прычына ясная. Архівы беларускага КГБ, як і расійскага ФСБ, якія могуць даць адказы на пытанне, дагэтуль закрытыя для даследнікаў. Урэшце, каго уважаць рэпрэсаванымі? Толькі расстраляных ці тых, хто прайшоў па палітычных артыкулах? А як быць з тымі, каго пакаралі без суду, ці з раскулачанымі, сасланымі, або з дзецьмі, якія трапілі ў спецдзіцячыя дамы, бо бацькоў кінулі ў турму, не кажучы пра тое, што наяўнасць у сям'і ворага народу ставіла табе крыж на кар'еры. Але давайце вернемся ў 1920-е гады. У БССР нібыта лібералізацыя, як і агулам у Саюзе. Чырвоны тэрор часоў грамадзянскай вайны нібыта перагорнутая старонка. Савецкая ўлада стварае ілюзію адлігі, таму за мяжы вяртаюцца палітычныя эмігранты, інтэлігенцыя і нават палітыкі БНР. Вацлаў Ластоўскі, Аркадзь Смоліч, Александр Цвіткевіч, Францішак Аляхновіч і іншыя. Але з прыходам да ўлады Сталіна пачынаецца імклівае закручванне гаек. Першая ластаўка – справа Саюза вызвалення Беларусі ў 1930 годзе. Гэта гісторыя пра тое, як чэкісты выдумалі цэлую падземную арганізацыю, куды самі запісалі 86 лідараў беларускай інтэлігенцыі. Усё ейнае святло. Тады ж узнікае сумневядомы тэрмін «нацдэм», амаль як цяпер «змагар». Адны змушаныя публічна каяцца. Купала, Колас, Всевалад Ігнатоўскі. Дарэчы, тады ж Купала зрабіў першую спробу самагубства, хоць і няўдала. А Ігнатоўскі скончыў жыццём. Іншыя былі асуджаныя і трапілі ў сасланне. Язэп Лёсік, Вацлаў Ластоўскі, Зміцер Жылуновіч, Аркадзь Смоліч. Гэта была яшчэ не расстрэл, а нібы хімія, каб чалавек працаваў недзе ў расійскай глыбінцы, падалі ад радзімы. Іх расстраляюць пазней, бо гэта толькі пачатак. Пік рэпрэсіяў, вялікі тэрор, 1937-38 гады. Жудасны час, калі кіраўнікі савецкіх рэспублікаў выпярэднічалі, дзе больш наловіць і расстраляюць ворагаў народу. Усё гэта суправаджаецца шырокімі кампаніямі ў прэсе на партыйных сходах, бо пакуль адных страляюць, іншыя павінны ўхваляць авацыямі расправы. Калі маўчыш, то выклікаеш падозранні ўжо на сябе. Словы вораг народу, трацкіст, фашыст робіцца будзённасцю. Сімвал таго часу для Беларусі – ноч расстраляных паэтаў з 29 на 30 кастрычніка 1937, наўгодкі кастрычніцкай рэвалюцыі. Тады ў засценках турмы НКВД ў Менску было расстраляна каля 100 інтэлектуалаў, у тым ліку літаратары Платон Галавач, Мойша Кульбак, Міхась Зарэцкі, Алесь Дудар, Тодар Кляшторны, Міхась Чарот, Юлі Таўпін. Гэтыя людзі найчасцей не разумелі, за што іх страляюць, бо шчыра верылі ў партыю, а некаторыя нават самі ўхвалялі рэпрэсіі. Ёсць статыстыка, паводле якой з 600 пісьменнікаў і публіцыстаў перадваеннай БССР пад рэпрэсіі трапіла 450, то бок 80%. Не ўсе былі расстраляныя. Напрыклад, Уладзіміра Дубоўку арыштавалі яшчэ ў 30-м паводле справы Саюза вызвалення Беларусі. У 37-м арыштавалі паўторна, прысудзілі лягеры. Выйшаў ён у 47-м, а праз 2 гады ізноў арыштаваны ўжо на 25 год. Тады ж была арыштавана ягоная жонка. Дубоўка выжыў, але на волю вярнуўся ўжо моцна траўмаваным чалавекам, які нават праз мноства год па смерці Сталіна не мог размаўляць на палітычныя тэмы. Або закрываў падушкамі разеткі ў памяшканні, каб не слухалі. І вось гэтых зламаных лёсаў не палічыць ніводная статыстыка. Рэпрэсіі, безумоўна, кранулі не толькі літаратараў, але шырокія колы інтэлігенцыі. Медыкаў, настаўнікаў, інжынераў, выкладнікаў ВНУ, акадэмікаў і тут жа партыйнае кіраўніцтва Беларусі. Цікава, праўда?
А вы зірніце на спіс перадваенных кіраўнікоў БССР, і ўсё стане ясна. Вільгельм Кнорын, Мікалай Гекала, Вацлаў Багуцкі, Васіль Шаранговіч, Якаў Якаўлеў, Канстантин Гей, Ян Гамарнік. Ва ўсіх дата смерці 37-38 гады. І на сваіх пасадах яны доўга не затрымліваліся. Напрыклад, старшыня Савета народных камісараў Мікалай Галадзед. Паводле афіцыйнай версіі выкінуўся з вакна 5-го паверху падчас допытаў. Паводле іншай версіі быў збіты насмерць, не дажыў да расстрэлу. Адзін са стваральнікаў БССР Александр Чарвякоў застрэліўся ў кабінеце пасля жорсткай крытыкі на партыйным сходзе, бо пасля такой крытыкі чалавека немінуча арыштоўвалі. Камандзір беларускай вайсковай акругі Яранімур Барэвіч, зацяты бальшавік і таленавіты вайсковец, быў арыштаваны і расстраляны паводле справы Тухачэўскага, нібыта рыхтаваў вайсковую змову супраць Сталіна. Але найбольш паказальны прыклад – гэта Васіль Шаранговіч, першы сакратар кампартыі БССР. Той сам публічна тапіў за рэпрэсіі, але быў арыштаваны. Прызнаваўся ува ўсім, што яму напісалі, нават у падрыхтоўцы тэрарыстычнага акту супраць Варашылава, які ў 36-м прыязджаў у Беларусь на манеўр. У 38-м расстраляны. Тое самае, дарэчы, было і з чэкістамі. А як вы думалі? Нават з адмыслоўцамі, якія займаліся філіграннай інтэлектуальнай працай, як Александр Ульянов, які выманіваў за мяжы ў Менск палітычны бамонд БНР. Стаў непатрэбны, пайшоў пад ношу. Ахоп рэпрэсіўнай машыны быў агромністы, ад вайскоўцаў, якія чытаць не ўмелі, да супрацоўнікаў таго ж НКВД. Бо такая логіка рэпрэсіўнай машыны, якая ўжо не можа спыніцца. Як думаеце, ці разумеюць гэта тыя, хто цяпер рэалізуе ці падтрымлівае рэпрэсіі? Напішыце ў каментарах, вядома, калі вам гэта бяспечна. Месца гібелі тых, хто атрымаў смяротны прысуд, далёка не заўжды вядомае. Як правіла, гэта спецаб'екты НКВД, раскіданыя па ўсім Саюзе. Сімвалам рэпрэсій у Беларусі стала ўрочышча Курапаты пад Менскам, раскрытае ў канцы 1980-х. Бо дагэтуль там быў сасновы лясок, а яшчэ раней перад вайной спецаб'ект за высокім плотам, куды ездзілі ўдзень і ўноч машыны, варанкі. Дарэчы, у Курапатах расстрэльвалі не толькі на піку тэрора ў 37-38 гадах, але ажно да лета 41-га, ажно да прыходу немцаў. Праз Курапаты мы ведаем механіку тэрору. З менскіх турмаў амерыканкі і валадаркі сюды вазілі партыі людзей па 25-30 чалавек і стралялі. Безыменныя ахвяры клалі ў яму, прысыпалі пяском, далей наступную партыю. Прычым рэчавыя знаходкі археолагаў у Курапатах даюць аснаванне меркаваць, што вазілі туды на расстрэлы без суду, проста з дому. Асабліва гэта тычыцца перыяду 39-41 гадоў, калі савецкія органы дабраліся да заходняй Беларусі. Калі праўда пра Курапаты выйшла на паверхню ў канцы 80-х, нават пракуратура БССР была вымушаная прызнаць гэтае злачынства савецкіх органаў. І ўжо пазней пачалі гучаць галасы, маўляў, там расстрэльвалі фашысты. Падобная спроба схаваць праўду не новая, бо нават расстрэлы польскіх афіцэраў у Катыні савецкая ўлада спрабавала спісаць на гітлераўцаў. Падобных месцаў у Беларусі нашмат больш, не толькі Курапаты. З вядомых ёсць, напрыклад, Кабаляцкая гара ў Воршы, але дакладную геаграфію расстрэльных месцаў тых спецаб'ектаў мы не ведаем дагэтуль. Бо адрозненне ад Украіны ці Літвы архівы беларускага КГБ дагэтуль пад замком. Расстрэл – вышэйшы карны захад для асуджаных паводле контррэвалюцыйных артыкулаў. Але была яшчэ турма і лагеры, той самы ГУЛАГ. Паводле сціплых падлікаў гісторыка Эрліхмана з БССР было выслана 250 тысяч чалавек. З іх загінулі каля 50 тысяч. Так беларусы апынуліся ў нечалавечых умовах у Сібіры, Казахстане, на Калыме, Воркуце, будоўлях Беламор-каналу, на лесапавалах ды ўранавых рудніках. Шмат у якіх выпадках гэта была тая самая смерць, толькі за тэрміноўкай. Частка памірала яшчэ па дарозе ў цягніках, частка на месцы, дзе колечы ў тазе, дзе людзей высадзілі са сталыпінскіх вагонаў, далі двуручныя пілы з сякерамі, загадалі самім сабе будаваць баракі. Дарэчы, на той жа Калыме вязняў нават асабліва не ахоўвалі, бо ўцякаць няма куды. Беларус Францішак Аляхновіч, які быў арыштаваны як польскі шпіён яшчэ ў 27-м, трапіў на Салаўкі. А пасля, цудам апынуўшыся на свабодзе, адным з першых напісаў кнігу пра ГУЛАГ у кіпцюрах ГПУ. Дарэчы, а як жа ён выйшаў на свабоду? Савецкі Саюз абмяняў яго з Польшай на іншага беларускага дзеяча Баріслава Тарашкевіча, палітыка і мовазнаўцу. Але Тарашкевіча замест свабоды чакалі катаванні і расстрэл. Літаральна сёлета з'явілася інфармацыя пра тое, што ўжо пасля вынясення смяротнага прысуду ў 38 годзе Тарашкевіча яшчэ 10 месяцаў трымалі ў асобным корпусе турмы НКВД, каб выбіваць паказанні, увага, на 249 чалавек.
Рэаліі штодзённай сталінскай сістэмы добра апісаны ў мемуарах Сергея Грахоўскага, Ларысы Геніюш, Яўхіма Кіпеля ды іншых. І там не толькі пра інтэлігенцыю, але і пра простых людзей, сялянаў, рабочых, якія навогул не разумелі, за што сядзяць і як яны могуць быць нямецкімі ці японскімі шпіёнамі. Не кожны мог паказаць тую Японію нямецчыну нават на мапе. Не будзем забывацца, што 70% рэпрэсаваных беларусаў сяляне. Навогул, той час можна назваць галгофай беларускага сялянства. Згодна з сціплым падлікам, па Беларусі было раскулачана 350 000 чалавек. З іх 50 000 загінула. На Гомельшчыне і Магілёўшчыне на пачатку 30-х савецкая ўлада арганізавала сапраўдны галадамор, падчас якога загінула не менш за 67 000 чалавек. Бо ўлада збірала прадукты, а што самім есці і чым карміць дзяцей. Але нават калі ты селянін, тебе персанальна не раскулачылі, не абвінавацілі ў шпіянажы, твой раён не крануў голад, ты ўсё адно трапляеш у калгасную сістэму. А гэта таксама форма няволі, бо калгаснік не мае пашпарту, не можа нікуды з'ехаць, не мае грошай, бо яму за працу не плоцяць заробак, ставяць працадні, адзнакі, не мае сваёй зямлі, каня ці каровы, ўсё агульнае, дзяржаўнае. Урэшце нават захоўваць золата, срэбра, а тым больш іншаземную валюту – гэта злачынства. На першы погляд, здаецца, што ўсё гэта ірацыянальна. Ну вось для чаго такі маштаб рэпрэсіяў? Які сэнс? Сярод даследнікаў ёсць цікавая і даволі праўдападобная версія. Сталін у 30-х рыхтаваўся да вялікай вайны з Захадам, з капіталістычнай Еўропай. Акурат таму яму і былі патрэбныя чысткі ўсяго грамадства ад непісьменных калгаснікаў да наркамаў, чытай, міністраў. Каб у выпадку вайны не засталося нелаяльнага элементу, які мог бы пайсці на супрацу з ворагам. То бок чэкісты рэпрэсавалі людзей з поўным разуменнем, што іх ахвяры нічога не зрабілі, не парушылі закон. Але калі будзе вайна, у тэорыі могуць стварыць праблемы. Вось такая навуковая фантастыка. Людзей знішчалі за злачынствы, зробленыя ў будучыні. Але так як усё ж патрэбная нейкая ілюзія законнасці, трэба ўсё гэта неяк патлумачыць грамадству. Паўставалі пачварныя і абсурдныя фармулёўкі, удзел у трацкісцкай арганізацыі, падрыхтоўка тэрактаў, праца на нямецкую, японскую, польскую выведку. Ці вось такое, захоўваў керасін, каб падпаліць калгасны склад, вывучаў хімічныя рэактывы, каб атруціць вадаправод і гэтак далей. Версія пра тое, што рэпрэсіі рабіліся пад вялікую вайну, тлумачыць шмат якія моманты. Так стае зразумелым, чаму ў Беларусі 90% рэпрэсаваных мужчын ад 18 до 50 гадоў. То бок тыя, хто можа трымаць у руках зброю. Стае зразумелым, чаму настолькі папулярнай была вышэйшая мера пакарання, каб чалавека наўпрост не існавала. А калі доўгі тэрмін, 10 ці 25 гадоў, то падалей ад радзімы, у Сібіры ці ў Казахстане. Бо Беларусь жа акурат магла стаць тэатрам баявых дзеянняў. Але Сталін пралічыўся. Першымі напалі немцы, а не ён сам. Таму вязняў у шматлікіх турмаў, як у Вялейцы, напрыклад, нават не спрабавалі эвакуяваць, а знішчалі ў самой турме. Таму ў Курапатах расстрэлы працягваліся да самага прыходу немцаў у Менск. А вось што эвакуявалі, дык гэта архівы, дакументы, якія сведчылі пра маштаб рэпрэсіяў. Таму шмат такія адказы на пытанні дагэтуль захоўваюцца нават не ў Менску, але ў Маскве. Як вам такая версія? Лагічна? Рэабілітацыя рэпрэсаваных паводле палітычных артыкулаў пачалася ўжо па смерці Сталіна у 50-х гадах. Гэтым займаўся Вярхоўны суд БССР. Агулам было рэабілітавана каля 200 000 нашых суграмадзянаў. Родным праз пошту пайшлі цыдулкі пра тое, што справа перагледжаная, пастанова, напрыклад, 37-го году скасаваная за адсутнасцю складу злачынства. Некаторых нават аднаўлялі ў партыі пасмяротна. Але і тут, як кажуць, д'ябал хаваецца ў дробязях. Напрыклад, родным дасылаюць паперку з інфармацыяй, што іхны бацька ці муж памёр ад запалення лёгкіх у 43-м, памёр ад тыфу, а насамрэч быў расстраляны яшчэ ў 38-м. Сэнс быў у тым, каб праўдамі і няпраўдамі змягчыць сітуацыю, не кажучы ўжо пра тое, што ні пра якія кампенсацыі ды пакаранні вінаватых не было і гаворкі. Уладам прасцей было зваліць усё персанальна на Сталіна і Берыю, якіх ужо не было сярод жывых, і перагарнуць старонку. Як думаеце, ці гэта справядліва, ці магло быць па-іншаму? Урэшце, які спецыяльны эфект у перспектывы мелі тыя рэпрэсіі і сам факт таго, што віноўныя і выканаўцы так і не былі пакараныя? Напішыце ў каментарах. Ну і падпісвайцеся на наш канал, калі не хочаце прапусціць наступныя відэа. Таксама вы можете падтрымаць нас праз падпіску на Патрыёне ці зрабіць разовы донат у Страйпе. Спасылкі знойдзеце ў апісанні пад ролікам. Усяго найлепшага і да новай сустрэчы!